Доброго ранку усім! Привітанні, Лесік! Привітанні, Ваня! А що гэта ти такі надзьмуты? Що здарылася? А і ми знову з Касі посварыліся. А калі ви паспелі? Яна ж у сваёй бабулі ў гасцях. А мы ў інтэрнэце посварыліся. Зразумела. Із-за чаго? З-за таго, што мне надакучыла. Ну колькі можна, толькі і чуеш. Лесік, падкажы! Лесік, зрабі за мяне заданне! Ды яшчэ хутчэй, хутчэй, а сама! І ты з-за гэтага пакрыўдзіўся на сваю лепшую сяброўку? Ну так. А калі я і сапраўды без тваёй дапамогі не абысціся? Тым болей! Чаго яна камандуе мной? Усё, я з ёй не размаўляю. Зусім-зусім? Ні слоўца больш не скажу. А калі спатрэбіцца? А я паведамленні пачну адпраўляць. Толькі цур без камп'ютара, праз цябе дапаможаш? Значыць, я буду тваім паштальёнам? Ага. Як у былыя часы, дамовіліся, заўсёды хацеў паспрабаваць. Вось і добра. Тады давай паспрабуем адпраўляць лісты паштовым голубам. Сапраўды, была такая пошта, галубіная. Так, даўным-даўно. Спачатку пісалі ліст. Потым яго скручвалі. Так, і далей. Потом прив'язвали до лапки голуба, отпускали, і той летів до адресата. Ого! А раптом голуб не долетить, заблукає где-небудь у небі. Тоді і ліст не долетить. Ні, мені голубіная пошта не подходить. Я хочу, каб Кася обов'язково усі мої послання отримала. Тоді можна поспробувати передати їй повідомлення з допомогою барабана. А! Ты про барабанную пошту, якую придумали ещё першабытные люди? Так, тогда ни паперы, ни літер не было. И коли треба было поведомить нечто важное, например, что неприятель наближается. Били в барабаны. Увага, увага! Ворог наступает! Усім подрыхтоваться! Барабанный дробот доносился далеко по окрузе. Здорово придумано! Ну як тебе? Сподобається такая пошта? Ні. Касіна бабуля далёка живе. Не пачуюць яны. Треба нешта іншае придумать. Не переживай, придумаем. А зараз давай мультфільм глядзець. Давай. Ну все, мультик скончився. Вертаемся до наших паштовых прыгод. Голубіная пошта тобі не сподобалася. Барабанная так само. О, может, морская подыдя? А, ведаю и яе. Мараки корыстались ею, коли треба было нечто поведомить на великой отлеглости. Тады сигнальщик брал флажки и подавал ими сигналы. Поспробуй зразуметь, что я зараз тебе скажу. Ага. Ой, ничего не разумею. Гэта я на морской мове тебе кажу, выкликаю на сувязь. Ваня, цікавая придумка. А еще можно морзянкой скарыстаться. И правда, азбука Морзе долгий час допомагала передавать поведомлені. Я нават некалькі слов на ёй ведаю. Ух ты, які ты малайчына. А ну покажи. Як-як полторы еще. Зразумеў? Не. А што ты сказаў? Што пачаў перадаваць паведамленне. Здорава! Але ведаеш, ні марская пошта, ні азбука Морзе таксама не падыходзіць. А чаму? Кася ж іх не зразумее, бо не ведае. Сапраўды. Зноў трэба нешта іншае думаць. А што, калі ты камп'ютарам карыстацца не хочаш? Будзем шукаць выйсце. А зараз давайце ўключым мультфільм. Добра, давай. Може, падчас яго што-небудзь прыдумаецца. Ну як? Як перадаць Касі ліст без камп'ютара? А можна з ганцом. У даўнія часы былі такія паштальёны. Ты ведаю я. Я гатова быць твоім ганцом. Дзякуй, вядома. Але гэта таксама не вельмі надзейны спосаб. Ліст можа згубіцца па дарозі. Ці сапсавацца.
под дождь трапить, наприклад. Ну так, тому і придумали цілу поштову службу. Яна займалася тільки доставкою листів. Спочатку на конях і поштових каретах. А ще на кораблях. Так, коли ж проклали чыгунку, пошту стали перевозити на тягниках, затим на автомобілях. Так може, по пошті лист Касі відправимо? Ні, довго йти буде, амаль тиждень. Самой худкой еще недавно лечилась авиапошта. Самолет может доставить лист усяго за несколько годин. Ха, зараз и секунды хапает, как отримать электронный лист. Раз и готово. Так, сучасная электронная почта – соправдная знаходка. А теперь еще и видеосувязь явилась. Ну что, Лисик, может уже отменим нашу умову? Не досылать Касе лист по электронной почте? Ага. Ну что ж, у вас складанности, коли все можно зробить вельми просто. Эх, видать, доведется так и зробить. Я ж хочу, каб Кася мой лист отрымала. И хопить уже свариться. Вы ж лепшие сябры и повинны уметь здоровать один одному. Ну так, я сгодны. Але першему мириться не хочется. И яна так думает, тому и молчить. Але ж, хлопчик, ты, зроби перший крок, смелей. Ну... Добре. Ура! Зараз ми відправимо самий теплий, самий добрий лист. Кася розтане. Диктуй. Касечка, я даремно покривдився сам і тебе покривдів. Больш так не буду. Пробач, ти самая лепшая. Судовно. Отправляємо. Яна мусить так сердує, що не подійде до комп'ютера. О, Лісик, прийшов відказ. Правда? І що? Що яна написала? Що дарує і сама просить пробачення. Ух ти, ура! Як здорово, що ми повірилися! Ну ось, а ти боявся. Давно б так. Пусті, тепер я сам її напишу. Калі ласка. А ви не подглядывайте. Вон лепей мультик поглядите, и он как раз начинается. Добро, добро. Не будем вам перешкачать. Сябры, гляди мультфильм. Ну что, вы кончатково с Катей помирились? Так, и за это дякую тебе, Ваня. Калі ласка, мне ж и самому приемно, калі в нашем добраранку мир и спокой. О, лист прийшов! Кася і її бабуля передають привітання тобі і усім нашим глядачам. Дякую! І вам від нас привітання! А ще вони дослали фотографію. Ух ти! Покажи! Усім же цікаво поглядіти на Касю і її бабулю. Правда, сябри? Ось вони. Здається, бабуля така ж веселая, як і наша Кася. Відомо! Яблочок от яблоньки недалеко падає. Ой, і на гэтым ми з вами розвітваємося, сябры. До побачення, дівчинки і хлопчики. Доброго вам дня. Ми, як завсёду, убачимося з самого ранку. У нашим добраранку!